Мы ў Бярозаўцы, каб дапамагчы мясцовай ініцыятыве сабраць подпісы за вельмі годную шляхетную справу, за помнік, за ўсталяванне помніку заснавальніку шклозавода Юліусу Столя. І тут справа такая, справа перша сімвалічная. Вельмі важна, каб у Беларусі было як мага больш помнікаў, якія звязаныя з нашай несавецкай гісторыяй. Другая справа такая, можна сказаць, нават эканамічная. Вельмі важна паказваць людзей, якія паспяховыя, якія дбаючы пра свой асабісты інтарэс. Любы капіталіст, прадпрымальнік дбае пра свой асабісты інтарэс, але такім чынам ён спрычыняецца да агульнай справы. Па сутнасці, дзякуючы намаганням гэтых людзей паўстаў горад Бярозаўка і пайшла гэтая вытворчасць. Ну і важны таксама сімвалічны момант, што калі зараз з'явіцца вельмі прыгожы, прыстойны бронзавы помнік капіталісту, калі на тое пайшло, так? То і гэта будзе у непасрэднай блізкасці да помніку кіраўніку ці вождю сусветнай рэвалюцыі, то гэта будзе паказваць, чыя справа з'яўляецца больш важнай, больш годнай і чыя справа ўрэшце перамагае. Справа асабістай адказнасці, асабістай свабоды і справа таксама грамадскага інтарэсу, а не проста якіхсьці завоблачных ідэяў, якія спрычыніліся да шматлікіх нялюдскіх ахвяраў на нашай зямлі.